Вітаю вас у эфіры пара. Сёння гэты выпуск са мной вядзе, на маю думку, асаблівы для Беларусі чалавек, палітвязнік у нядаўнім мінулым, рэвалюцыянер, аналітык Мікола Дзядок. Мікола, вітаю вас, рады бачыць вас жывым. Прывітанне. Дзякую вам. Дазвольце, Мікола, мне пачаць гэтую праграму з сенсацыйнага інсайда. Не пацверджана на 100%, вот прафесійна па журналістку яго пацвердзіць проста няма магчымасці. Мікалай Крапенкоў, так, генерал, які даваў загад на вашае затрыманне, на вашае катаванне і гэтак далей. Вы ўвогуле з ім жыўцом сутыкаліся? Не, ніколі. Менавіта з ім асабіста ніколі. Намеснік міністра ўнутраных справаў Лукашэнкі, экс-кіраўнік Губазіка, адзін з ключавых архітэктараў рэпрэсій у Беларусі. Ёсць такая інфармацыя, што рыхтуецца перадаваць справы свайму намесніку. Гутарка вядзецца пра адстаўку, як мінімум. Зноў-такі, 100% пацвярджэння няма, але калі гэта спраўдзіцца, то это будзе вельмі многае азначаць пра новы трэк працэсу ў Беларусі. Карпенкоў лічыцца пракрамлёўскім генералам, так, прапуцінскім. Адным са стейкхолдераў пракрамлёўскай пятай калоны, якая складаецца да сілавікоў лаяльных Пуціну. Мы неаднойчы абмяркоўвалі ў нашым праекце сцэнары, што ў выпадку патрэбы Карпенкоў са сваімі паплечнікамі здольныя скалупнуць Лукашэнку. Але і гадамі Лукашэнка нічога з гэтай пятай калоны не змог зрабіць. І вось, калі гэта інфармацыя пацвердзіцца, это вельмі цікава. Вас здзівіць, калі Карпенкова сапраўды выведуць з гульні, і тое, што я кажу, гэта не інсінуацыі? Я пачну ведаць спачатку з такой незгоды. Я думаю, для нашай перадачы гэта будзе добра. Што я не думаю, што такі ход падзеяў штось істотна зменіць у архітэктуры беларускай улады. Па-першае, многае з таго, што мы выказваем, все нашы здагадкі пра хто з сілавікоў пракрамлёўскі, хто не пракрамлёўскі, хто хоча скалыпнуць Лукашэнку, хто не хоча, ад каго ён моцна залежыць, з кім ён хоча там справіцца, расправіцца, а з кім не. Гэта насамрэч усяго толькі нашыя здагадкі. Па-другое, вельмі важны момант, што справа ж не ў Карпенкове. Сістэма гэта выбудоўвалася не Карпенковым, хоць і пры ягоным актыўным удзеле я маю на ўвазе беларуская рэпрэсіўная паліцэйская сістэма. І гэта паўнавартасныя інстытуты, якія дзейнічаюць незалежна ад таго, які канкрэтна вінцік у іх зараз стаіць. Канешне, кое-што залежыць і ад асобнага чалавека. Гэта пэўная метадалогія рэпрэсій, пэўныя тэхналогіі, пэўныя нюансы, асаблівасці. Але ў цэлым сістэма працуе на сваё ўласнае выжыванне. І будзе там знаходзіцца Карпенкоў ці не, працуюць агульныя інстытуты. Працуюць інстытуты як легальныя, гэтак і пазалегальныя, па вычысленню, вынішчэнню, дэмаралізацыі супраціўнікаў рэжыму. Таму я ўсё ж такі не схільны лічыць, што гэта будзе нейкі там вузлавы паварот для беларускай сучаснай гісторыі, што Карпенкоў перадасць свае справы, хтось яго на месца займет. Да таго ж мы не ведаем, чаму ён гэта робіць. Мажліва, яго рыхтуюць на пасаду міністра ўнутраных справаў, ці на нейкую там дыпламатычную сінекуру, ці ў Савет Рэспублікі, ці проста па стане здароўя. То бок я у сваёй аналітыцы я перадасцерагаюся карыстацца, скажем так, такой інфармацыяй, здагадкамі аб внутряках і внутраных раскладах у сістэме, таму што насамрэч пра тое, як адбываецца, што ў гэтай сістэме, мы ведаем вельмі, вельмі мала. І гэта ўсё толькі наша, можна так сказаць, фантазіі. Часам можа быць у кагосьці і фантазіі, а часам бывае канкрэтная інфармацыя ад канкрэтных людзей. Паглядзім, я зноў-такі кажу вам, што калі пацвердзіцца, это дні, можа быць, тыдні зойме. Но я хочу вам расказаць пра дзеякія працэсы цікавыя, якія вы прапусцілі, таму што і магчыма проста іх не мелі магчымасці абдумаць, таму што проста вы сядзелі ў вязніцы. Значыцца, сёлета на здачы іспытаў на крапавы берет у спецназе праводзіцца, Карпенкоў упершыню вывесіў расійскі трыкалор. Ён жа пэўны час таму пачаў заяўляць такія рэчы, такія, якія відавочна Лукашэнку не спадабаліся, што трэба ствараць у Беларусі новыя партыі, канешне, пракрамлёўскія,
і от ён гэтым будзе займацца, будзе гэтаму спрыяць. Ён жа Карпенкоў пакрываў праімперскіх, прапуцінскіх актывістаў кшталту Бондарава, якая там з усім беларускім змагаецца. І ніхто нічога не мог з этой Бондаравай зрабіць. І яны ўжо дайшлі да таго, што пачалі ў адкрытую крытыкаваць у сваіх каналах, напрыклад, чальцоў сям'і Лукашэнкі. І вось чым гэта скончылася. Сёлета на суткі пасадзілі вось гэтую Бондараву, і яна так з ацэнкамі сваімі прыціхла. Потым намеснік кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі, ёсць такі Пярцоў, раптам заявіў, быў з'езд партыі «Белая Русь», пра тое, што ёсць пятая калона, от ёсць ячэйкі, якія ў Беларусі спяць. Ну, выціснулі ўсіх БЧБшнікаў. Ну, што это за ячэйкі, што это за пятая калона? Зразумела, што прарасейская. І што вот трэба пільнаваць эту пятую калону. Потым у адным незалежным медыа раптам нечакана выходзіць артыкул, расследаванне, і наратывы былі такія, што Карпянкоў пакрываў наркабізнес. Ну, а все, хто там за ягонай кар'ерай сачыў, это чалавек, это злачынца, это асоба, у якой рукі ў крыві, але якраз такі ён сваімі валявымі дзеяннямі нанёс удар па распаўсюдзе з гэтага опійнага насення маку. Это все, ведаеце, это мне здалося, это выглядае проста як аперацыя камітэта дзяржаўнай бяспекі, такі вот зліў інфармацыі, нібыта ў незалежнай медыа, каб потым гэтым скарыстацца. І вось зараз я маю інфармацыю, можа быць, зняпраўдзіцца гэтая інфармацыя пра тое, што там крымінальную справу мы маем у дачыненні да Карпянкова. І на нейкіх там пасадах у Савеце Рэспублікі ён не з'явіцца. І калі гэта так, паралельны трэк, пра што заявіў Лукашенко, вялікая здзелка з ЗША. Канешне, амерыканцам цікава што? Цікавае стратэгічнае пытанне. Разбіць вось Москва, Пекін, Менск. Вот што ім сёння цікава, так? І многія думаюць, што это вот все цалкам Лукашенко узгадняе дзеянне з Пуціным. Але хто ведае? Мне здаецца, што калі вот з Карпенковым пацвердзіцца сітуацыя, гэта удар па этой пракрамлёўскай пятай калоне, па гэтых вось афіцэрах. І гэта сведчыць пра вельмі цікавыя працэсы, я лічу, міжусобіцы у вертыкалі. А як вы думаеце, што от у Беларусі можа здарыцца ў кароткатэрміновай, сярэднетэрміновай перспектывах, ці могуць пачацца падзеі такого кшталту? Ну, пачнем спачатку таго, што вы расказалі. Ну так, сапраўды, я шмат прапусціў, я там не ведаю, хто такая Бондарова, што яна сябе ўяўляе. І, ну, так, вось большасць з таго, што вы расказалі, я не ведаў, але зноў жа магу сказаць, што, ну, вывешванне трыкалора я б не стаў там, да прыкладу, на гэта прыдаваць вельмі вялікую увагу, да у нас он весь час недзе вывешваецца. Ну, упершыню такое здарылася, упершыню, дакладна. Ну, так, тым не менш, у нас, тыпу, это можна падаць так, што у нас, тыпу, саюзная дзяржава, і таму мы будзем вось паўсюль заўсёды яго ўвешваць, і я вось сядзеў за тое весь час, гэта таксама такі зваротны, файны бок зняволення, што можна ўвесь час знаёміцца з дзяржаўнай прапагандай і іхнімі наратывамі, асочваць іхнія настроі, іхнія светапогляд, як ён змяняецца, як, дакладней, светапогляд змяняецца, а установкі сіюмінутныя змяняюцца. Все это можна адсочваць. Ну і магу сказаць, што я не схільны перабольшваць ці пераўмяншаць, яны заўсёды былі плюс-мінус прарасійскія, асабліва нашыя сілавікі. Зноў жа я з гэтымі, да, што забыўся сказаць, што я досыць шчыльна кантактаваў вымушана гэтыя 5 год з сілавікамі, і з многімі з іх у мяне былі прыватныя размовы. Канешне, яны ўсе пераважна прарасійскія, таму што Расія ім больш блізкая ментальна, таму што яны вельмі ўсе хочуць зарплаты, як у расійскіх ментоў. У той жа час гістарычная прапаганда ўся схіляе ў гэты бок. Таму казаць пра нейкую пятую калону расійскую у беларускай міліцыі, ну, па факце, 3 калоны з 5, калі не 4, гэта будуць прарасійскія, разумееце, да? То бок 75% яны могуць разлічваць, што Расія гэта іхняя, прынамсі, на сённяшні момант, да? То бок мы разумеем, што як толькі унутрыпалітычная сітуацыя зменіцца, ці, да прыкладу, Расія пацерпіць паразу ў вайне, і настрой сярод ментоў беларускіх таксама зменіцца. Яны падумаюць, а чаму будзем падтрымліваць прайгралых, разумееце? Менты, да і, ў прынцыпе, эліты, яны па сваёй натуры досыць цынічныя, яны заўсёды падтрымліваюць моцнага,
схільныя, скажем так, падтрымліваць моцнага і не падтрымліваць слабага. Вось. Што можа адбыцца ў Беларусі? Я згодзен, што ёсць нейкія прызнакі, якія кажуць аб тым, што нейкія нечаканыя, вельмі дзіўныя, непрадказальныя рэчы могуць адбыцца ў Беларусі у бліжэйшы час. І это звязана не столькі там з барацьбой нейкай пятай калоны ўнутры Беларусі, а хутчэй тым, што сённяшняя сусветная палітыка, яна характарызуецца крайняй нестабільнасцю, крайняй валацільнасцю і залежнасцю нават ад самых маленькіх падзеяў. То бок, это прыклад, як Першая сусветная вайна, так, вы памятаеце, забілі гэтага Франца Фердынанда, праз некалькі месяцаў пачалася сусветная вайна. А што, мала было палітычных забойстваў у Еўропе ў той час? Іх было больш, чым дастаткова. Там і гэту каралеву Аўстрыі застралілі, там і цара ў свой час расійскага, і і там этих графов, там герцогаў рэвалюцыянеры забівалі просто пачкамі. І тым не менш, толькі гэтая падзея, яна прывяла да сусветнай бойні. Тое самае, на жаль, і зараз можна сказаць, што адбыцца можа ўсё, што загодна. Адное, што толькі для мяне гэта працягну казаць, што для мяне гэта ўсё ж такі крыху гаданне на кафейнай гушчы. Я хачу, каб усе выразна разумелі. Ні Пуцін, ні Лукашенко, ні Трамп, яны не ведаюць, што будзе заўтра. Не гледзячы на тое, што ў іх руках аграмадныя аналітычныя апараты, лепшая інфармацыя, асабліва, Лукашенко не, скажем так, Пуціна і Трампа хутчэй, да, асабліва Трампа. У іх там ёсць свае аналітычныя службы, і яны доступ да биг-дейта і да такой інфармацыі, да якой мы не маем, яны ўсё роўна не ведаюць, што будзе заўтра. Таму мы можам толькі спадзявацца, потому што спадзяванне дадае сілы, і рыхтавацца да любога развіцця падзеяў. Калі разглядаць у стратэгічным сэнсе, то такая ситуация для нас добрая, так? То бок это не стагнация такая без шансов абсолютно, а это ситуация, где Беларусь может атрымаць свой профит. В окно магчымасцяў, да, свабоды, дэмакратыі і так далей. Разам з тым ёсць вялікія рызыкі, што от Беларусі камяня на камяні можа не застацца. Згоден з вами, для нас зараз любая нестабільнасць гэта шанец. Любая змена статус-кво нам открывае в окно магчымасцяў, але, канешне, крайне не хацелася б, каб гэта адбылося праз нейкі гвалт, праз вайну на тэрыторыі Беларусі, бо хто ведае, хто будзе тады жыць у гэтай новай Беларусі, да, ці шмат людзей у яе застанецца, і якое месца яна будзе ў Европе. Увогуле такі жахлівы сцэнар, што пра яго не хочацца нават думаць. Зноў жа, каб гэтага не было, я думаю, нам трэба мацавацца і рыхтавацца і мацаваць нашу ўнутранае адзінства. І, канешне, вельмі важна, гэта тое, што я ў турме зразумеў, і то, што ў 2020 годзе я зразумеў, гэта каб наша грамада, да, дэмакратычны рух, ён захоўваў здаровы псіхалагічны настрой, то бок маральны, таму што прабачце, што я вас, можліва, перабіў, таму што ў 2020 годзе я бачыў, на жаль, я буду працягваць гэта казаць, была вялікая колькасць тэлеграм-каналаў, я не ведаю, хто іх вёл, это невядомыя мне асобы, яны тыпу незалежныя, хутчэй нават больш камерцыйныя, да, і яны тыпу пісалі супраць Лукашэнкі, супраць рэжыму, ўсё, але яны ўвесь час разганялі нейкую паніку. То там бачылі ўжо расійскія БТРы, то там бачылі расійскіх ментоў, то там заўтра будзе введзено вайсковае становішча ў 12:00, то паслязаўтра адключаць тэлефоны, мабільную сувязь і інтэрнэт. То бок, і весь час я бачу просто на відавоку, это да такой ступені дэмаралізавала людзей, і нам трэба працаваць над тым, каб у любой, нават самай крызіснай сітуацыі і трывожнай захоўваць супакой і такой calm down быць. Мы ўжо тут абмяркоўвалі там варыянты нават катастрофы ў Беларусі, так? Куды ўжо больш падавалася б, так? Нават па афіцыйных звестках з 20 по 25 год насельніцтва скарацілася больш як на 300 000 чалавек. Это Белстат падае інфармацыю, гэта ўжо вось факт, так? Дык яны ж не даюць спраўдзівай інфармацыі, так? Гэта ў іхным стылі. Это мінус абласны цэнтр. А яшчэ інфармацыя такая, што там з 20 по 25 год першасныя віды на жыхарства у еўразвязе атрымалі 1 мільён беларусаў. Самыя мяркуйце, колькі людзей вярнуліся. Я не думаю, што шмат, так, з гэтага мільёна.
Многія ў Расею там на заробкі ездзяць. Ёсць інфармацыя, што па насельніцтве мы ўжо дзесьці ў 50-х годах і без вайны удар па Беларусі нанесены шалёны. Мікола, ну ось Дональд Трамп, калі вас вызвалілі, вы ж ніякіх твітаў не пісалі, не дзячылі Трампу, так? Я дзячыў Трампу на прэс-канферэнцыі, таму што так ці інакш, які б ён ні быў, Дональд Трамп, ён спрычыніўся да нашага вызвалення. Па-чалавечы падзякаваць яму я не бачу ніякай праблемы. Я вас зразумеў. Ну, бэсця Трампа, так? А Трамп учапіўся, значыцца, ў этую вайну, пакуль што ён ад этой справы не адыходзіць, каб от вырашыць пытанне з вайной ва ўкраіне. Так? Кожны дзень пра гэта размовы. Я спадзяюся, што пытанне это вырашаецца будзе не толькі языком. Выглядае ўвогуле, калі нехта можа там баланс сілаў змяніць, паўплываць на сітуацыю, то гэта Трамп. Мне проста вашае меркаванне датычнае яго цікава. Як вы ставіцеся да прэзідэнта ЗША? Шчыра кажучы, я не хацеў бы зараз даваць яму падрабязную характарыстыку. Скажу такое, што толькі асоба ён неадназначная, канешне. І як і многія палітычныя лідары, ён можа рабіць як добрае, так і злое. І тое, што я яму ўдзячны, гэта абсалютна не значыць, што я падзяляю яго палітыку ва ўсіх астатніх сферах. Так ці інакш, для нас, для беларусаў, гэта сёння вельмі добра, што это унікальны шанец, што ён заклапаціўся правамі чалавека ў Беларусі. І я заўсёды абіраю судзіць не чалавека, а судзіць ягоныя ўчынкі. Калі ён зрабіў кепскае, мы говорим, мы не кажам, гэты чалавек кепскі, ён там казёл, чмо там і гэтак далей. Мы кажам, гэты чалавек зрабіў кепскі ўчынак. Вось. Таму, я думаю, гэта добрая стратэгія, якую можна прыняць у дачыненні як да палітычных лідараў, да і звычайных людзей таксама. І калі Дональд Трамп робіць нешта добрае, давайце казаць яму дзякуй і заахвочваць яго да таго, каб ён гэта працягнуў рабіць. Можа, ён будзе рабіць добрае і надалей і перастане рабіць як бы не такія добрыя ўчынкі. Ось. Таму мусіць гэтым абмяжуюся, казаць, станавіцца на бок трампістаў ці антитрампістаў на сённяшні дзень мне б не хацелася. Днямі вы апублікавалі праграмны артыкул «Чаму рэвалюцыя ў 20-м годзе не перамагла?». Дарэчы, шаноўныя гледачы, это вельмі цікавы артыкул. Мы размесцім у апісанні да гэтага відэа спасылку. Хто не чытаў, калі ласка, пачытайце. Там пералічаны аб'ектыўныя фактары, чаму рэвалюцыя не перамагла. Вот сярод іх я толькі некаторыя пералічу, што не было расколу элітаў, так? Людзі не былі гатовыя там да эфектыўнай барацьбы. Даруйце, я, можа быць, свае інтэрпрэтацыі даю. Расійскі фактар, таму што стаяла эта Росгвардыя на межах, былі паведамленні, так? Ну і а калі б яшчэ эта Росгвардыя далучылася, людзі тады думалі пра такія праблемы, тыя, хто мог думаць. Суб'ектыўныя фактары вы пералічвалі, што там не было кампетэнтнага аналітычнага цэнтру. І сёння няма. 5 год мінула, больш за электаральны цыкл. Падазрона, праўда? Пратэсты вадзілі аматары. Я ў сваёй інтэрпрэтацыі гэта кажу, так? І ў многіх, дарэчы, это я ад сябе дадаю, і тады ўзнікалі пытанні, а ці не было на гэтых аматараў уплыву там спецслужб, скажем, Расеі, вот тэарэтычна, так, задаваліся такім пытанням. Не было рэвалюцыйных арганізацый і гэтак далей. Мікола, вот гэтыя праблемы, якія вы апісалі, яны не вырашаныя больш як праз 5 год. Чаму? Ну, я бы увогуле не параўноўваў сітуацыю 20-го года і праз 5 год. Значыць, дэмакратычны рух, грамадзянская супольнасць Беларусі і сама Беларусь за гэтыя 5 год змянілася кардынальна, і нам уже не патрэбна сёння збольшага тое, што было патрэбна ў 20-м годзе. Зараз патрэбна, ну, з-за таго, што вы пералічылі, мусіць нам дагэтуль патрэбны моцны аналітычны цэнтр, які бы працаваў штодзённа над аналізам сітуацыі. Ну, чаму яны не вырашаныя? Ну, ведаць, это пытанне рытарычнае. Усё ж такі я не быў бы схільны упадаць в нейкую там песімізм, ці вось я ад многіх пачуў, вось, нічога не адбываецца, адні толькі срачы, ўсё кепска, все там тое-сёе. Ну, ведаеце, такая крышачку дэпрэсіўненькая, дэмаралізованая атмасфера ў беларускім руху на сённяшні дзень, яна абумоўленая тым, што няма перамогаў вялікіх, няма насамрэч нічога не адбываецца па вялікім рахунку. І няма той арены,
дзе можна было б здабыць гэтую перамогу. То бок і атрымоўваецца, што людзі варяцца ўнутры саміх сябе. Таму я б не грашыў столькі на людзей, што там эмігранты плохія, там Ціхановская там кепская, ніхто нічога не хоча рабіць, дэмаралізаваная бла-бла-бла. Суб'ектыўная, дакладней аб'ектыўная абстаноўка такая не располагае да гераізму, скажем так. Ну, хіба толькі не ведаю в Украіну поехаць так і там паставіць на кон сваё жыццё дзеля свабоды Украіны. Так. У астатнім асабліва няма поля для дзеяння. Тое самая сітуацыя была ў 2020 годзе. Ну хто мог сказаць у 19 годзе, што ў нас в Беларусі такая грамадная колькасць людзей, якія гатовыя ахвяраваць сабой за вышэйшыя ідэалы, за свабоду, за справядлівасць. А ў 2020 годзе з'явілася належная атмасфера, з'явілася абстаноўка, дзе гэтыя людзі змаглі падняцца. Учора ён быў, ведаю, слесар, настаўнік, іпэшнік, айцішнік, жыў сваё жыццё маленькае, там, мяшчанскае, да. Тым не менш, у 2020 годзе склалася абстаноўка, калі кожны чалавек змог выявіць, хто ён ёсць. Як добры чалавек, як герой, так і мразота всялякая, так. Ось. І тое самае і зараз. Пакуль што такая абстаноўка, як я ўжо сказал, якая не располагае да подвігаў, і таму наракаць на тое, што ну, шмат чаго не зрабілі за 5 год, але шмат чаго і зрабілі. А што у нас быў у 2020 годзе, на пачатку 2020 года Байсол, там той же з такімі магчымасцямі, не? А што у нас была Светлана Ціхановская, якая рукапажатная і прыемная, скажем так, і якую рады бачыць у еўрапейскіх сталіцах, у кабінетах вышэйшых еўрапейскіх там дыпламатаў і прэзідэнтаў. Нет, у нас гэта нічога не было. А што у нас быў полк Каліновска з там некалькі соцень, не ведаю, можа там тысяча, можа меней людзей з баявым вопытам дасведчаных, якія гатовыя змагацца за Беларусь са зброяй у руках. Не, нічога гэтага не было. Таму чагосьці няма, а штосьці ёсць таго, на што мы раней разлічваць не маглі. Ну я хашу датычна вашага артыкула. Тады, магчыма, вы прыгадаеце, на разломе 19-20 года у Лукашэнкі з Пуціным былі кепскія адносіны. Россия націскала з паглыбленай інтэграцыяй, з падпісаннем інтэграцыйных карт. Была пікіроўка. Значыцца, былі нафтагазавыя скандалы, быў ціск. Россия ўжо рыхтавалася атакаваць Украіну, ім патрэбны быў беларускі плацдарм, як ужо сёння зразумела. Вы памятаеце парад 9 мая у піку Пуціна? Пуцін сядзеў там у бункеры, ад ковіда хаваўся. Лукашенко правёў парад. Это ж мелася чымсьці такім недобрым, па ідэі, для яго скончыцца. І тут, значыцца, выбары, з'яўляюцца пасіянарныя людзі, Ціхановскі, Бабарыка, здараецца ўзбуджэнне ў грамадстве. Ну, канешне, тое, што па выніку там сотні тысяч людзей выйшлі пад бел-чырвона-белымі сцягамі, а не такі быў план спачатку. Так, там жа ж пад белымі што-то збіраліся выходзіць, белыя нейкія бранзалеты былі. Вось, пад нацыянальнымі выйшлі, я это лішу, это божымі промысламі. Але па сітуацыі на сёння, ужо прайшоў час, выгадаатрымальнікам з гэтай сітуацыі апынуліся хто? Апынулася Расія. Вось, калі ласка, Лукашенко пад кантролем, адшоўпнуты ад захада, Беларусь пад кантролем, беларускі плацдарм пад кантролем. Напад на Кіеў з Беларусі, ці можна было такое ў 19 годзе ўявіць? Вам не падаецца, што тыя падзеі 20 года это была чыстая паліттэхналогія у інтарэсах Крамля, прынамсі на першым этапе? Не падаецца. Я не ведаю нават, што яшчэ дадаць. Ну, разумееце, калі так паглыбляцца ў такую канспіралогію, што вот Пуцін, ну не пераацэньвайце Пуціна і ягоныя мажлівасці рабіць мнагадходовачкі. Справа ў тым, што любая складаная з'ява, гэта тэорыя верагоднасцяў, да? На кожным з крокаў гэтай шматхадовачкі зменшаецца шанец, што ты прыйдзеш менавіта ў той пункт, у які ты хочаш. Яшчэ раз кажу, Пуцін, ён нават вайну з Украінай не змог пралічыць так, каб яна пайшла, як яму хочацца. А што ўжо казаць пра доўгатэрміновыя працэсы у 20-го года ў Беларусі? Я не веру ў здольнасць Пуціна кантраляваць усё наўкол і заўсёды атрымоўваць той вынік, які ён хоча.
ён уже не раз і не два паказаў, і ён не першы ў гэтым свеце, хто думае, магчыма, што зараз я правяну на шматхадовачку і ўсё будзе клас, як я хачу. Не, так не адбываецца ў жыцці, таму што свет занадта складаны, занадта шмат пераменных, якія ніхто не ў сілах прадказаць, той жа ковід, да, і астатняе. Хаця там кажуць, што там таксама было спраектавана там спецыяльна, там бла-бла-бла, все это глупство. Ось. І таму нет, я, конечно, так не лічу, і казаць, што я нават не стаў бы казаць, што Путін з'яўляецца выгадаатрымальнікам ад падзеяў 2020 года. У кароткатэрміновай перспектыве у пэўных сферах так, ён больш шчыльна прысцягнуў Лукашенку да сябе. Аднак ёсць шмат іншых рэчаў, якіх ён абсалютна не выйграў. 20 год, паглядзіце, ці быў нейкі раскол заўважны ў 20 годзе? Ніякага, таму што ўсе былі аб'яднаныя адзінай мэтай. Гэтая мэта была прама актуальнай, прама ціснула яна штодзённа, прама яна была крытычна. Калі гэтага нічога няма, пачынаецца грызня, высвятленне, расколы на ідэалагічнай глебе, на асабістай глебе, на любой глебе. Тое самае Лукашенко з Пуціным. Паглядзіце, як яны аб'ядналіся, бо іх абодвух аб'яднала неабходнасць. Пуціна неабходнасць перамагчы вайне з Украінай, якая пайшла абсалютна не так, як ён спадзяваўся, а Лукашенку неабходнасць выжыць у выніку 2020 года. І паглядзіце, які ў іх стаўся саюз. А як толькі у аднаго і у другога знікне гэтая небяспека, мы пабачым новыя сваркі Пуціна з Лукашенко. Тое самае з дэмакратычнымі сіламі. Будзе справа, будзе ціск абставінаў, паверце, усе аб'яднаюцца вельмі хутка. Вы ўжо выказаліся вельмі станоўча пра Святлану Ціханаўскую. Я, дарэчы, калі Сергей Ціханаўскі выйшаў з вязніцы, хацеў з ім шчыра пагутарыць, так? Таму што палітыка это ёсць адказнасць, і сённяшнія дзеянні гэта ёсць адказнасць. І калі глядзіш на пэўныя там трапляюцца відэа, Ціханаўскі 2017 год у Крыме, ну, узнікаюць пытанні, а што сёння ў цябе ў галаве? Пры ўсёй павазе, так? А чым ты займаўся, якія ў цябе былі мэты? Хто цябе падтрымліваў? Вежы Крамля, не вежы Крамля? Хацеў пра гэта пагутарыць, Ціханаўскі не стаў, не пайшоў на гэта. Вось, я хачу спытацца ў вас усё ж такі яшчэ раз пра вось гэты канструкт дэмсілы, вот, як бы легітымныя іх яшчэ называюць, якія вот ездзяць па еўрапарламентах там, з іх удзелам рэзалюцыі прымаюцца, прамовы робяцца і гэтак далей. Так атрымалася за ўвесь гэты час, за 5 год, большым 5 год, што канкрэтных вынікаў малавата, ну просто вот агулам же ж там сотні мільёнаў даляраў выдзяляліся, расплыліся як кругі па вадзе. Ну вот, разумееце, былі скандалы вялікія, былі скандалы, злівы дадзеных чорнай кнігі Беларусі, вот, куды людзі пісалі, будучы упэўненымі, што вот, нікуды это не трапіць. Прабачце, нават не сказалі. Быў такі план перамога, там же ж у 21 годзе быў і план перамога, і стратэгія перамогі. Буклеты друкаваліся. Ужо было відавочна любому чалавеку, які цвяроза мысліць, якое давіць дадавім, калі ўжо былі гэтыя дваравыя маршы. Гналі людзей на гэтыя маршы. Значыцца, людзі тарплялі ў фокус, тысячы лёсаў ламаліся. Можа быць, можа і сотні тысяч лёсаў з улікам міграцыі з Беларусі. Міграцыя – это такая доля незайздросная. Беларускі гаюн, так, такі вот падавалася карысны праект, таксама выкрыты, і там тысячы людзей трапілі ў фокус. Вы давяраеце з гэтым палітыкам, якія сёння сябе легітымнымі называюць і вот прадстаўляюць Беларусі, беларускі народ? Я лічу, што Святлана Ціханаўская была абраная пераважнай большасцю беларусаў у 2020 годзе. Таму, канешне, на сённяшні момант яна мае права прадстаўляць беларускі народ. І я лічу, яна з гэтым спраўляецца досыць паспяхова. Тое, што яна ці яе каманда, мажліва, хутчэй каманда, дапусцілі за гэты час шэраг палітычных памылак і іншых, я таксама не буду з гэтым спрачацца. Гэта, хутчэй за ўсё, гэта так і ёсць, сыходзячы з таго, што я ведаю. Аднак, па-першае, не памыляецца толькі той, хто нічога не робіць. Любы чалавек, які мае такі рэсурс і такія мажлівасці працаваць, ён там, ці інакш, ці ў іншым, ці ў другім, ці ў трэцім месцы, ён аступіцца, памылку зробіць. А па-другое, ну, кожны раз, калі мне кажуць, вось там,
Ціхановская там такая сякая, ці там Ціхановскі такі-сякі, ці там Бабарыка, ці яшчэ нехта. Я хочу сказаць, ну ніхто ж не замінае взять і тыя все справы, якія Ціхановская робіць кепска, там Ціхановскі робіць кепска, Гаюн, ЧКБ робяць кепска, пачаць рабіць самому. Ніхто не забараняе. Таму я ўсё ж таки ссоўваў бы сваю увагу з крытыкі людзей, інстытуцый на развіццё самога сябе і рабленне таго, што я магу рабіць. Хаця крытыка таксама патрэбная. Без крытыкі не бывае дэмакратыі, аднак давайте ўсё ж таки рабіць гэтую крытыку так, каб яна не наносіла нам шкоду. Ну, вы сказали слушныя словы, што трэба рабіць, так? Просто тыя рабілі за сотні мільёнаў даляраў, мелі рэсурсы, а за мяжой нешта рабіць вот, зусім без нічога складана, але можа быць магчыма, так? Таму все, новая канфігурацыя ствараецца. Электаральны цыкл скончыўся. Вось, прабачце, я вас пераб'ю, адразу думку, каб не забыць, у пацверджанне вашых словаў, хто зрабіў 20-й год? 20-й год зрабілі незалежныя СМІ, блогеры, низовые актывісты, правда? Яны паднялі народ. Большасць гэтых людзей абсалютна не трымалася тыя дваровыя актывісты, правда? Тыя увогуле безыменныя рэвалюцыянеры, якія до 20-го года нічога не рабілі. Большасць гэтых людзей все гэтыя дзесяцігоддзя не атрымоўвала ніякіх грантаў, ніякіх там грошаў, ніадкуль. Тым не менш, яны ўзялі і зрабілі. А былі у нас інстытуцыянальныя партыі, да, якія у 20-м годзе, ну, скажем так, яны себе асабліва не праявілі. Так, іхнія сцягі былі там на дэманстрацыях, яны былі што, але іхняя роля была, ну, на межы статыстычнай пагрэшнасці. Хай яны мяне прабачаць, так, там все я паважаю там этих людзей, да, ну, але гэта так. А сябе праявілі людзі, у якіх увогуле не было рэсурсаў, яны ўсё просто на каленках, на голым энтузіазме зрабілі. То, что там потом пропаганда рассказывала, там, ой, там за 5 год рыхтаваліся миллионы долларов, ну все это лухта. Мы это все чудом бачым, як все было по-аматарску, непрофесійна часто, от этого шмат помылок рабілася, да. Вось вам цудоўны прыклад. Люди взяли и зрабілі, и сами, тому что был импэт, было жаданне, был вот этот импульс. То же самое и здесь. Ну, не падабаецца, як робіць хтось там, Ціхановская, хтось. Ну, калі это сапраўды так, і вось так яны кепска распарадзіліся рэсурсамі, ну, берем, значыцца, і пачынаем рабіць па-іншаму. Ніхто не забараняе. Канешне, быў імпэт у людзей, былі светлыя абсалютна памкненні, каб у Беларусі было лепш. Бясспрэчна. Шкада, што не хапала разумення геапалітыкі, мне здаецца, і шкада, што не хапала ведання гісторыі. Той же Ціхановскі дагэтуль по-беларуску не можа 3 словаў звязаць. Это выклікае, ведаеце, пэўныя пытанні. А што тычыцца такіх вот сістэмных апазіцыйных партыяў, дык якія там дзесяцігоддзямі на грантах жылі, ні халеры не маглі зрабіць, нават не маглі сябе вот раскруціць, так, праз медыа, маючы там і рэсурсы і гэтак далей. Дык і яны вот в этих вот канструктах палітычных, прадстаўнікі этих партый ні на што не здольных. І сёння працягваюць руліць, значыцца, кіраваць працэсамі. А людзі ўнутры Беларусі бачаць, і вот гэтых палітыкаў, ну, не глядзяць відэа з імі. Таму я вельмі спадзяюся, Мікола, што вы, бясспрэчна ідэйны чалавек, все это разумеюць. Вашай ідэі не стане мэта, значыцца, пілёшкі грантаў, я просто скажу, так? А які будзе займацца справай, які рызыкаваў жыццём. Вот калі такія людзі, як вы, будуць у авангардзе палітычных працэсаў, вот это многія падтрымаюць, мне здаецца. Я хочу яшчэ такую у вас спытацца, маю такое пытанне. У медыях раней, вот до 20-го года, вас часта называлі анархістам. Гэта правільная фармулёўка? Вот, і ці маглі б вы сцісла патлумачыць, што вот это азначае сучасны анархіст? Ну, конечно, правильно. Я анархист, тому что я веру у громадства без улады человека над человеком. Это калі уже зусім коротко. Я лічу, что до такого громадства мае сэнс імкнуцца. І шляхам до гэтага громадства бачу морально-этычны рост кожнага чалавека паасобку і громадства у цэлым, які будзе дасягацца, як я спадзяюся, праз адукацыю і праз асэнсаванае сацыяльнае дзеянне. Ну, калі так зусім коротко. Але такіх прэцэдэнтаў пакуль што не было. Якіх каб у нейкай дзяржаве такое рэалізавалася, праўда? Дык, разумееце,
да прыблізна 19 стагоддзя не было прэцэдэнтаў таго, каб людзі абіралі сабе кіраўнікоў. Ну, калі не браць старажытную Грэцыю, да, то бок, каб людзі дзяржавы абіралі у межах дзяржавы абіралі сабе кіраўнікоў. Ну, Калі б вы ВКЛ. сказалі, У ВКЛ селяне- спрабавалі. ну, так, хто там абірала шляхта? Сяляне там нікога не абіралі. Правда. А шляхта складала там 10-12% насельніцтва. Да? Калі вы скажаце селяніну ў Маскові, ці там ВКЛ нават, ці ў Рэчы Паспалітай, што ты праз 200 год будзеш сам абіраць сабе цара, ну, он бы падумаў, напэўна, што вы вар'ят, правильно? А сёння для нас гэта норма. Гэта таксама і праз некалькі стагоддзяў, а мажліва і 10годдзяў, ніхто не ведае, для нас будзе нормай грамадства, у якім людзі дамаўляюцца, а не пануюць адзін над адным. І да гэтага мае сэнс імкнуцца. Я гэта бачу неаднаразова на ўзроўні міжасабістым, на ўзроўні асобных сацыяльных інстытутаў. Я бачу, як гэта працуе ў жыцці. Гэта не фантазіі, не ілюзіі, гэта тое, чаго можна дасягнуць і дзеля чаго мы будзем, канешне, змагацца. Ну, я просто да таго, што ў медыях неяк вот анархістаў звязвалі там з ультралевымі рухамі, вот такая ёсць, можа быць, это стэрэатып, так? Вось ідуць са сцягам Палестыны, значыцца, за экалогію, калі там перадваенная сітуацыя. А вы па-беларуску, а вы пра Бога гаворыце. Вот это мяне здзівіла. Вот што это за трансфармацыя? Напэўна, у вас сярод там анархістаў у свеце мала аднадумцаў. Ну, не будзе, канешне, неправдай сказаць, што не ўсе анархісты прытрымліваюцца такіх поглядаў, як я. Так, мажліва, калі ўзяць заходняга такого сярэднестатыстычнага левака-анархіста, ягоныя погляды будуць досыць далёка ад маіх стаяць. Але ў той жа час, калі мы берем на ўзроўні філасофскім і на ўзроўні палітычным, ані барацьба за экалогію, ані вера ў Бога, ані нават падтрымка Палестыны, все гэта анархізму і таму, што я толькі што сказаў, абсалютна ніяк не суперечыць. Ну і я са сваім анархізмам маю пэўную спецыфіку, бо я 10 сваіх год свайго жыцця я правёў у турме. Я быў выключаны з гэтага неспыннага чытання, глядзення анархісцкага контенту, і мае погляды, хаця яны маральна-этычным, на філасофскім узроўні 100% засталіся анархісцкімі, але на палітычным узроўні, канешне, у меня могуць быць адрозненні, і звычайна, калі я кажу пра штось прамаўляю, я прамаўляю ад свайго імя, не ад імя там беларускага ці там нейкага сусветнага анархісцкага руху, да, я кажу пра сваю власныя погляды. Ось. Тым не менш, зноў жа паўтаруся, што галоўнае філасофскае ядро анархізма, каштоўнаснае ядро анархізма – гэта каштоўнасці, ідэалы, агульначалавечыя ідэалы дабра, справядлівасці і любові да бліжняга. З гэтым ніхто з анархістаў спрачацца не будзе. Спрачацца мы можам толькі вакол інтэрпрэтацыі гэтых каштоўнасцей. Ну, я хачу напрыканцы пра Бога у вас пытацца. Таму што ўвогуле ў медыях пра такое не пытаюцца. У медыях можна пытацца, ведаеце, пра ўсё, што заўгодна. Не, зрэдку пытаюцца пра веру Бога таксама. Пра камінг-аўты, значыцца, і там вітаецца. Да? Я не асуджаю нічога, я проста вот так вот назіраннямі сваімі дзялюся, так? Пра нейкія там грахі мінуўшчыны, так? Там пра злачынствы там можна расказаць. І ліберальны чалавек зразумее, з разуменнем паставіцца і так далей. Ну, пра Бога табу, нельга. А я у вас хачу спытацца, як вы думаеце, якія Божыя планы на Беларусь? Я думаю, Бог любіць Беларусь, і Бог любіць беларусаў, і ён дапаможа нам здабыць свабоду. Я ў гэтым упэўніўся ў 2020 годзе, і я ў гэтым пэўны на сённяшні дзень таксама. Это не была размова вось журналіста з экс-палітвязнем пра там вязніцу, што там было, мы не размаўлялі. І так зразумела, што чалавек... Стаміўся, калі шчыра, пра гэта адно і тое ж. Пра адно і тое ж. Чаму? Таму што я лічу, што Мікола Дзядок – это чалавек, пра якога мы будзем чуць усё больш і больш, а я чакаю вашых каментароў. Дзякую вам за прагляд, а вам, Мікола, за ўдзел. Дзякую, што паклікалі, было цікава паразмаўляць. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь!